Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», якую кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Трэба толькі пачаць размаўляць з усмешкай, з пяшчотай на вуснах, і іншым таксама захочацца. Галоўнае – не саромецца недасканалай гаворкі. Так кажам мы тым, хто робіць першыя крокі на шляху вывучэння мовы. Але сённяшніх нашых гульцоў па водгуках можна лічыць знаўцамі, бо яны, па-першае, вывучаюць мову ў школе, а па-другое, ёю цікавяцца. Сёння ў якасці мовазнаўцаў спрабуюць сябе вучні старэйшых класаў. Калі ласка, капітаны, і першае слова даю Іллі. Добрый день. Добрый день. Меня зовут Илья, а разом со мной Виктория и Ольга. У нашай камандзе сабраны прадстаўнікі ўсіх трох накірункаў нашага ліцэю. А што ж гэта за ліцэй? Мы вывучаемся ў Рэчыцкім раённым ліцэі. Скажыце, калі ласка, а чым адметны ваш горад Рэчыца? Прыгожы горад? Канешне, вельмі чысты, прыгожы. А колькі ў ім насельніцтва? Каля 65 тысяч. О, дык вялікі горад, раённы цэнтр. Дзякуй вам вялікі за інфармацыю. Скажыце, калі ласка, як жа завецца ваша каманда? Наша команда называется «Спадчына». Добрая назва. Жадаю вам поспеху. Давайте звернемся до капитана другой команды, калі ласка. Добрый день. Добрый. Меня зовут Дима. Разом со мной сюды приехали Дана и Христина. Мы приехали с города Будакашалёва с средней школы номер 1. Дима, скажите, а у якім класе вучыцеся вы і ваши сяброўкі? Дана вучится у 8 классе, Христина у 9 и я учусь у 11 классе. Вы ўжо выпускнік будучы. Скажите, калі ласка, ці часто вы размаўляеце по-беларуску? Ну да, вельми часто мне приходится карыстацца сваёй родной мовой. Дмитрий, дык а як же завецца ваша команда? Наша команда зовется «Вясёлка». А чаму? Ну, потому что мы вельми вясёлые и стракатыя. Дзякуй вам вялікі, я вам таксама жадаю перамогі. Шановныя гульцы, каб спрэчныя моманты не завялі нас у моўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Увага на экран. Гук слова роднага. Дак гэта ж ты і ёсць. Пах хлеба жытняга, то ж Беларусь, айчына, а я твой сын, ад косці тваёй косць, кроў ад крыві тваёй, моя айчына. Сергей Дзяргай. Шчыра вітаю усіх аматараў роднага слова, і гульцоў-удзельнікаў, і паважаных тэлегледачоў, якіх таксама можна смела называць удзельнікамі нашай тэлевіктарыны. Жадаю трапных адказаў гульцам, усім цудоўнага настрою, усмешак, зычлівасці. Хай роднае слово звініць, як песня Жаўракова. Дзякуй вялікі, паважаны Святаслаў. Мы пачынаем і наш першы этап. Прыгадваем. На этапе «Прыгадваем» гульцы шукаюць адказы на слайд-пытанні. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. У гульцоў ёсць 5 секунд на роздум і падказка, схема слова і адна літара ў ёй. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. А няправільны адказ будзе пазначаны інакш. Каманда, што адкажа на пытанне правільна першай, атрымае ва ўзнагароду 2 балы. Націскаць на кнопку ў першым конкурсе можа толькі капітан. Такім чынам прыгадваем першы слайд. І першай была каманда «Вясёлка». На гэта пытанне адкажа Дана. Калі ласка, Дана. Гэта жарабяня. А дзе ж столькі клетачак узяць, сколькі літар вы назвалі? Ілля, ці ёсць адказ у вашай каманды? Адказваць будзе Вікторыя. Вікторыя? Гэта жарабя. Вы чуеце, што правільны адказ і 2 балы, першыя 2 балы, паклала сабе ў скарбонку каманда «Спадчына». Віншуем. Ну што ж, спадзяюся, што ў наступны раз мы будзем віншаваць каманду «Вясёлка». Наступны слайд. Вось тут
першым націснуў кнопку Ілля, ці ёсць адказ у яго каманды. Адказваць будзе Вольга. Гэта скарб. Малайчына? Ну што ж, наступны слайд. І зноў Ілля. Адказваць будзе Вольга. Гэта журавіны. Беспамылкова. Наступны слайд. Зноў Ілля. Каманда спадчына. Хто будзе гаварыць? Пусть попробуе адказаць Вікторыя. Гэта сцяг. Бездакорна, малайчынка. Наступны слайд. Калі ласка, Дмітрый, каманда вясёлка. Хто будзе гаварыць? На гэта пытанне адкажу я, гэта дзённік. Добра, скажыце, Дмітрый, якія адзнакі ў вашым дзённіку? Добрыя. Дзякуй вам за праўду. Наступны слайд. Ілля, слухаю. Адказваць буду я. Гэта запалкі. Капітан узяў адказнасць на сябе і правільна адказаў малайчына. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы 2 і 10. Але гэта толькі пачатак. Ну а цяпер мы пераходзім да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны каманды будуць перакладаць словы, словазлучэнні і сказы з рускай мовы на беларускую. І рабіць гэта яны будуць паасобку. Першымі за перамогу будуць спрачацца Вікторыя і Дана. Яны паспрабуюць перакласці слова, словазлучэнне і сказ. Першае слово для вас. Рабацящий. Вікторыя была першая. Працавіты. Бездакорна, Вікторыя, малайчына. Наступнае словазлучэнне. Бросаць дзела. Зноў Вікторыя. Кідаць справы. Гэта правільны адказ. Вікторыя, па-беларуску лепш сказаць кідаць справы. Менавіта на і націск. Аднак гэтае словазлучэнне я вам залічу. Запомніце, менавіта кідаць. Сказ для Даны і Вікі. Я полностью удовлетворен ответом. Калі ласка. Я полностью задоволен отказом. Я полностью задоволены отказом. Дзякуй, Дана, вам за правильный отказ. Наступными гуляют капитаны Ілля и Дима. Руку на кнопку, першее слово для вас. Жадный. Дмитрий, вы першы. Скупы. Гэта правильный отказ, а яшчэ беларусы могуць сказаць хцівы, прагны і сквапны. Наступное словазлучэнне. Ждать встречи. Калі ласка, Ілля. Чакаць сустрэчы. Бездакорна, малайчына. И урэшце сказ. Дмитрий, руку на кнопку. Мне это очень приятно слышать. Дмитрий был першы, 5 секунд у яго ёсць на роздум. І я ўпэўнена, што ён беспамылкова перакладзе гэты сказ на беларускую мову. Калі ласка. Мне гэта вельмі прыемна чуць. Вы маеце рацыю. 2 балы ў скарбонку каманды «Вясёлка», малайчына. Ну а цяпер чарга гуляць Вользе і Крысціне. Дзішовай. Вольга першая. Гэта Танны. Танны 2 балы ў скарбонку каманды «Спадчына». Жаловаться на жизнь. І зноў Вольга. Скардзіцца на жыццё. Малайчына. Это самое лучшее мгновение в моей жизни. І зноў Вольга. Гэта самае лепшае імгненне ў маім жыцці. Вольга, скажите, калі ласка, якую адзнаку вы маеце па беларускай мове і літаратуры? Ну, па беларускай мове у мяне стаіць 9, а па беларускай літаратуры 10. Але я вельмі імкнуся атрымаць па беларускай мове 10 балаў, бо я лічу, што я здольна да гэтага. Здольна да гэтага. Мы гэта пацвярджаем. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую магчымасць і паслухаем нашага эксперта Святаслава Крупеньку. Шаноўныя гульцы, як і заўсёды, ад мяне парада пачуваць сябе смялей. Вы добра гуляеце, падбіраеце цікавыя варыянты перакладаў.
Не забывайцеся, што пры перакладзе з адной мовы на другую можна скарыстаць шмат слоў адпаведнікаў. Напрыклад, слова «жадны» – гэта і скупы, і сквапны, і прагны, і хцівы, і шмат-шмат яшчэ якіх у адпаведнасці з кантэкстам. А слово «брасаць» адпавядае беларускае «кідаць», менавіта з націскам на «і», кідаць камень, кідаць якар, кідаць на волю лёсу і да таму падобнае. Жадаю поспеху ў наступных конкурсах. Паважаны Святаслаў, як заўсёды шчыра дзякуем вам за карысную інфармацыю і падводзім вынік гульні ў пераклад. 8 на 22. Пакуль на карысць каманды спадчына. Ну а наперадзе эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс беларускіх слоў, рэдка ўжывальных і не толькі. Вывесці на чыстую ваду сэнс кожнага камандам дапамогуць суайчыннікі. Мы запісалі іх адказы і гатовы паказаць, што атрымалася. Ну а гульцам застанецца выбраць з 3 варыянтаў правільны і залічыць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманду часова напаткае няўдача, свой варыянт адказу дасць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Гуляем далей. Пачынае каманда з большай колькасцю балаў. Гэта каманда спадчына. Увага на экран. Слова «суздром». Што яно абазначае? Суздром – гэта наперакор, злосна, з нянавісцю. Гэта поўнасцю зусім, цалкам начыста. Хутка вокамагненна рабіць што-небудзь. Ну што, Ілля, якое рашэнне прынялі? Мы прынялі рашэнне, што гэта першы варыянт адказа наперакор, злосна, з ненавісцю. На жаль, крышачку памыліліся. Дзіма, ці ёсць адказ у каманды «Вясёлка»? Мы лічым, што правільны адказ гэта Б. Прачытайце яго. Поўнасцю зусім, цалкам начыста. Вы беспамылкова лічыце, малайцы. Вунь, што ноч у маладой удавы Аўгіні дамавік хату суздром пераварочвае. Чытаем у Змітрака Бядулі. Суздром поўнасцю, зусім, цалкам, начыста. Запомніце гэтае слова. Наступнае слова для каманды «Вясёлка». Таксама прыслоўе. Нахбом. Нахбом – гэта нахіліўшы піць з вялікай пасудзіны. На всю моц, во все горло, напрыклад, крычаць. Раптоўна, нечакана, неспадзявана. Дмітрий, толькі 5 секунд, толькі 5 секунд. Калі ласка, хто будзе гаварыць? Гэта нахіліўшы піць з вялікай пасудзіны. Дмітрий беспамылкова вырашае, каму трэба адказваць. Малайчына Дмітрий, айда Дана, правільны адказ дала. Наступнае слово для каманды спадчына. Гэта ўжо назоўнік, хатуль. Хатуль – гэта чалавек, які любіць шмат хадзіць. Гадзіннік у выглядзе 2 мерных шклянак. Клунак рэчаў, звязаных у хустку. Адказваць будзе Вольга. Мы лічым, што хатуль – гэта клунак рэчаў, звязаных у хустку. Вы маеце рацыю, малайчынка. Васіль з хатулём за плячыма і чамаданам у руцэ ідзе паволі, не спяшаючыся. Чытаем у Сергея Кавалёва. Слова «шыдэлак». І яно для каманды «Вясёлка». Шыдэлак – гэта кручок для вязання. Драпежная рыба сямейства шчупаковых. Расліна з калючкамі, дзікая ружа. Ну што, Дмітрий, хто будзе даваць адказ? На гэта пытанне адкажу я. Так. Шыдэлак – гэта расліна з калючкамі, дзікая ружа. Расліна з калючкамі, дзікая ружа – гэта ўсё ж такі шыпшына. А вось шыдэлак. Давайте спытаем у Іллі яго каманды. Ці ёсць у вас варыянт? На нашу думку, шыдэлак – гэта кручок для вязання. Правильно, правильно. Гэта добры адказ. 2 балы на падборы зарабілі. Ну што ж, для вас пытанне, паважаная каманда спадчына. Палыкаць. Дзеяслоў. Што ён абазначае? Палыкаць – гэта поўнасцю апускацца ў ваду. Убіраць, уцягваць у сябе, паглынаць. Ухіляцца ад бакавых удараў праціўніка.
падрыхтаваліся? Так. Хто будзе гаварыць? А адказваць будзе Вікторыя. Мы лічым, што палыкаць гэта ухіляцца ад бакавых удараў праціўніка. А вось тут крышачку вы памыліліся. Давайте спытаем у каманды «Вясёлка». Дмітрый, ці ёсць у вас адказ? Да, на гэта пытанне у нас адкажа Дана. Мы лічым, што палыкаць гэта убіраць, уцягваць у сябе, паглынаць. Гэта правільны адказ. 2 балы на падборы зарабілі малайцы. Ну і апошні дзеяслоў менавіта вам. Дзеяслоў змітрэжыць. Змітрэжыць – гэта прачнуцца ад нечаканасцяў. Сказаць няпраўду, схлусіць. Знішчыць, змарнаваць. Я бачу, што ўжо падрыхтавалася каманда «Вясёлка». На гэтае пытанне адкажу я. Малайчынка, давай. Змітрэжыць – гэта сказаць няпраўду, схлусіць. Пачулі гук няправільнага адказу. Каманда «Спадчына». У нашай камандзе адказваць будзе Вольга. Мы лічым, што змітрэжыць гэта прачнуцца ад нечаканасцяў. Паважаныя гульцы, у польскай мове ёсць такое слово «мітрэнжыць». Гэта значыць марнаваць. Ну, цяпер здагадаліся, які правільны адказ. Змітрэжыць гэта значыць знішчыць, змарнаваць. І, дарэчы, слова «шыдэлак», якое мы разгадвалі, яно таксама прыйшло з польскай мовы. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасць і нагадаю гледачам. Штотыднёва у газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. І яшчэ колькі слоў пра «Звязду». Яна знаёміць чытача з усімі важнейшымі аспектамі жыцця Беларусі і свету. Палітыка, эканоміка, культура, гісторыя, краязнаўства. Спектр тэм не абмежаваны. На рахунку каманды «Вясёлка» 15 ачкоў. Каманда «Спадчына» ў лідарах, у яе 27 балаў. Ну а мы пераходзім да наступнага этапу «Ужываем». Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы, папярэдне раскрыем іх сэнс. Але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой пакуль менш ачкоў. Гэта каманда «Вясёлка». Дмітрый, вы ўбачыце на экране 6 канвертаў. Выберыце, калі ласка, які-небудзь адзін. Назовіце лічбу. 4. Што ў ім? Лезці ў галаву. Лезці ў галаву. Запомніце ваш фразеалагізм. Ну што ж, Ілля, вам засталося толькі 5 канвертаў. Акрамя 4-га. Выберце, калі ласка, адзін. Назовіце яго. Няхай будзе 3-й канверт. Калі ласка, пакіньце і давайте паглядзім, што ў ім. Масты спалены. Масты спалены. Знаёмы фразеалагізм? Так. Паважаныя капітаны, запішыце вашы фразеалагізмы і паслухайце, што вам трэба зрабіць. Паважаныя капітаны, паважаныя каманды, праз 30 секунд вы мне раскажаце пра сэнс фразеалагізма, складзяце з гэтым фразеалагізмам сказ і згадаеце фразеалагізмы з такім жа ці з прыкладна такім жа значэннем з беларускай ці з рускай мовы. У вас ёсць 30 секунд, працуйце. Паважаныя ўдзельнікі, я бачу, што вы падрыхтаваліся, усмешкі на тварах, гэта вельмі добра, я рада. Дмітрый, калі ласка, які фразеалагізм у вас быў? У нас быў фразеалагізм «лезці ў галаву». Ён абазначае думку, якую мы хочам забыць, але гэта ў нас не выходзіць. І гэта думка ўсё время да нас прыходзіць абратна. Добра, залічым вам адказ. 3 балы ўжо у вас ёсць. Скажыце, хто будзе сказ чытаць? Сказ прачытае Хрысціна. Сказ, думка аб гэтай жанчыне лезла мне ў галаву. Добра, такі дарослы сказ склалі. Дзякуй вялікі. І ўрэшце, я разумею, Дана будзе падбіраць сінонімы ці адпаведнікі. Так, Даначка?
Першы синоним – это лезть в голову. Ну, гэта адпаведнік з рускай мовы, а беларускія адпаведнікі ёсць у вас? Мы ўжо вам 3 балы налічылі. Ці прыдумалі вы беларускія адпаведнікі? Не, нема? А як беларусы кажуць? Узбрыло на розум. Ёсць такі адпаведнік? Так. Мне прыходзіць на думку. Таксама ёсць такі адпаведнік. Запомніце іх. Дзякуй вам вялікі. У гэтым конкурсе каманда «Вясёлка» зарабіла 9 балаў. Ну што ж, паважаныя гульцы каманды «Спадчына». Хто будзе адказваць, Ілля? Тлумачыць значэнне будзе Вольга. Калі ласка, Вольга. У нас быў фразеалагізм «масты спалены». Што ён абазначае? Гэты фразеалагізм абазначае тое, што шляху назад няма. Малайчынка, бездакорна. Гэта 3 балы. Сказ хто будзе чытаць, Ілля? А чытаць сказ будзе Вікторыя. Вікторыя, калі ласка. Мы склалі сказ. Вася адчуў, што ўсе масты спалены. А чаму ён адчуў? Па якой прычыне? Інтуіцыя падказала. Малайчынка, дзякуй, Вікторыя, вам. Дзякуй за такі адказ. Добры сказ. 3 балы залічылі. І апошняе, Ілля, я так разумею, што вы будзеце падбіраць сінонімы ці адпаведнікі. Калі Так і ласка. ёсць. Мы вырашылі шукаць адпаведнікі з рускай мовы і знайшлі такія: канцы аторваны і перейти Рубікон. Дзякуй вам вялікі за такія адпаведнікі і сінонімы, а яшчэ беларусы кажуць «дарогі адрэзаны», а расіяне «масты сажжаны». Дзякуй вам вялікі. У гэтым конкурсе і каманда «Спадчына» зарабіла таксама 9 балаў. Пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Шановныя гульцы, зусім нядрэнна у вас атрымліваецца. Мне нават і ў галаву нічога не лезе, каб як вас паправіць. Хіба што скажу пра выраз «масты спалены». Ён агульны для ўсходніх славян, і яго ўзнікненне звязана з гісторыяй войнаў і паходаў. Было немало выпадкаў, калі наступаючы і пераправіўшыся на другі бераг ракі, палкаводцы спальвалі за сабой масты, каб паказаць салдатам, што назад дарога адрэзана, а наперадзе толькі перамога або смерць. Жадаю вам толькі перамогі ў апошнім конкурсе. На рахунку каманд 24 і 36 ачкоў. Ну а мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у наступным конкурсе з назвай «Цытуем» простая – працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. У музычным заданні па магчымасці назваць песню, а ў паэтычным яшчэ і аўтара слоў. Пачынае каманда, што набрала пакуль меншую колькасць балаў. Гэта каманда «Вясёлка». Цытуем. Першае заданне – мудраслоўе. Працягніце прыказку і зарабіце 3 балы. Без скрыпачкі, без дуды ходзяць... Хто будзе адказваць? Крысціна ведае гэтую прыказку. Калі ласка, Крысціна, прачытайце і працягніце радок. Без скрыпачкі, без дуды ходзяць ногі не туды. І гэта правільны адказ. 3 балы вы зарабілі. Апладысменты. Паважаная каманда «Спадчына», заданне для вас. Каб рыбу есці, трэба... Ілля, хто будзе трымаць адказ? Трымаць адказ будзе Вікторыя. Каб рыбу есці, трэба ў ваду лезці. Выдатна! Малайчынка 3 балы паклала ў скарбонку каманды «Спадчына». Ну што ж, паважаная каманда «Вясёлка». Для вас музычнае заданне. Увага на экран. А над белым пухам вішня, быццам сіні аганёк, вецца шпаркі лёгкі. Сінякрылы матылёк, сінякрылы матылёк. Навакол усё паветра, струнах сонца залатых, ён дрыжачымі крыламі. Вам трэба працягнуць радок. Знаёмая песня? Дзіма, ці ёсць у вас адказ? Цяжкасці? Да. Цяжкасці. Пакуль думаеце, як называецца гэтая песня. А Ілля, што скажа, ці ёсць у іх адказ? У нас ёсць адказ, адказваць будзе Вольга. Навакол усё паветра, ў струнах сонца залатых, ён дрыжачымі крыламі. Б'ецца, уецца, шпарка ў іх.
Вольга, гэта радкі з песні, з верша, аднак не ў тое месца вы іх паставілі. Я бачу, што Вікторыя ведае. Няхай яна скажа, аднак 2 балы не заробіць. Калі ласка. Звоніць ледзьве чутна ў іх. Звоніць ледзьве чутна ў іх. Гэта правільны адказ. Эксперт мне падказвае, што немагчыма не налічыць хаця б 1 бал гэтай цудоўнай камандзе. Таму 1 бал у скарбонку каманды «Спадчына». Лавіце. Ну што ж, пытанне да каманды «Вясёлка». Як жа называлася гэтая песня? На гэта пытанне адкажа Хрысціна. Хрысціна, калі ласка. Песня называется «Понад белым пухом вишни». Гэта правільны адказ. Вам 3 балы, малайчынка. Словы Максима Богдановича, а музыка Ігора Паліводы. Ну, а спявала Жанет. Вы гэта ведаеце. Паважаная каманда «Спадчына». Заданне музычнае для вас. Увага! Моя дочка у садочку ружу, ружу полить, ружу, ружу полить. І ўсё. А вам трэба радок працягнуць. Белы ручкі коліць. Малайчынка Вікторыя у чарговы раз дапамагае сваёй камандзе «Спадчына». Гэта 3 балы. Ну і пытаюся ў Іллі, як жа называецца гэтая песня? Адказ таксама скажа Віка, каб працягнуць свой поспех. Калі ласка. Гэта песня «Купалінка». Бездакорна. Бездакорна. Беларуская народная песня «Купалінка», а выконвае ансамбль «Заранак». Малайцы. Наступнае заданне паэтычнае. У напружанні каманда «Вясёлка». Менавіта для іх будуць гучаць радкі. Ехаў дзедка на кірмаш, а з ім на возе баба. Конік з выгляду дарма, ды... Дима, ну есть отказ? Няма адказу. Ну, Вика есть. нема отказу. Илья, Паспрабуй ответить Вольга. Вольга, ваш отказ? Дакладна не ведаю, падбіраю рыфму. Ехаў дзедка на кірмаш, з ім на возе баба, конік з выгляду дарма, Ды? вазок быў слабы. Вазок быў нармальны, нармалёвы. Вазок быў добры, а вось ды цягнуў ён слаба. Дзякуй вам за вашу спробу. Ну, тут не ўдалося зарабіць ні 3, ні 2 балы, ні адной, ні другой камандзе. Пытаюся у «Вясёлкі». Скажыце, калі ласка, як называецца гэтая байка? Гэта байка называецца «Дзед і баба». Бездакорна. Малайчына, вось тут вашы 3 балы. А хто напісаў яе? Кандрат Крапіва. Вы маеце рацыю. І яшчэ 3 балы ў вашу скарбонку. Апладысменты. І ўрэшце паэтычныя радкі для каманды «Спадчына». Вось як цяпер перада мною устае куточак той прыгожа. Крынічкі, вузенькая ложа і елка ў пары з хваіною, абняўшись цесна над вадою, як маладыя ў час кахання. Ёсць адказ? Паспрабуй адказаць Вольга. Вольга, калі ласка. Абняўшись цесна над вадою, як маладыя ў час кахання, у час апошняга спаткання. Ну, паэтка Вольга, малайчына, крышачку інакш радкі гучалі ў класіка беларускай літаратуры. Давайте спытаем у Дмітрія. На гэта пытанне папробуй адказаць Дана. Абняўшись цесна над вадою, як маладыя ў час кахання, у час паследняга світання. Дана, я прапаную вам правільны варыянт. І елка ў пары з хваіною, абняўшись цесна над вадою, як маладыя ў час кахання, ў апошні вечар расставання. Запомніце, калі ласка, трэба назваць твор і аўтара. Ёсць адказ у каманды «Спадчына»? Я прапаную такі варыянт. Гэта будзе ўрывак з паэмы «Новая зямля» Якуба Коласа. Малайчына, 6 балаў у скарбонку каманды «Спадчына». Бездакорна. Ці падабаецца вам гэтая паэма, Вольга? Канешне, яе ж называюць яшчэ энцыклапедыя сялянскага жыцця Беларусі. Дзякуй вам вялікі за вашы веды і за вашы адказы. Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння першай стала каманда «Спадчына». У іх 52 балы. Каманда «Вясёлка» назапасіла 36 ачкоў.
Паважаныя гульцы, хай у вас часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Ну а каб тыя хвіліны, што мы разам правялі ў гэтай студыі, запомніліся надоўга, вам у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя і мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.